Сёлета конкурс быў прысвечаны 70-годдзю з дня нараджэння Евгеніі Янішы. З палескай ластаўкай ласкава называюць таленавітую беларускую паэтку прыхільнікі яе творчасці. Евгения Янішыц – одна з даволі значных фігур у нашай паэзіі беларускай. Па-другое, яна наша з вами землячка, чалавек, які нарадзіўся на Пільшчыне і многа вельмі зрабіў для нашай беларускай літаратуры. За тыя 10 гадоў, што існуе конкурс, ён паспеў значна пашырыць сваю геаграфію і выйсці далёка за межы універсітэта. Да ўдзелу ахвотна далучаюцца навучэнцы іншых навучальных устаноў, але найбольш актыўна пра сябе заяўляюць і заўсёды перамагаюць школьнікі Брэшчыны. Лошадь упала! Упала лошадь! Смеялся Кузнецкий. Лишь один я голос свой не вмешивал в ухи. В силу того, что конкурс традиционный, учителя работают в направлении именно этого конкурса, а если с детьми заниматься, то результаты всегда будут лучше. Поэтому мы не смогли, как в прошлом, например, году или в позапрошлом году, ограничить конкурс-финал участниками, наверное, в 25-30 человек. В этом году финал – это 40 человек. Калі расце колькасць удзельнікаў, следам расце і канкурэнцыя. Таму пры вызначэнні пераможцаў журы ўлічвала абсалютна ўсё. І выбар твора, і ўменне стварыць сцэнічны вобраз, і аўтарскую арыгінальнасць. Нужно выбирать то произведение, которое близко к сердцу участника, такое, которое буквально проживаешь, когда его читаешь, и как можно больше верить в то, что ты говоришь, как будто бы проживаешь вот эту историю, которую ты рассказываешь. Стаўку на шчырасць і сумленнасць публікай зрабілі многія удзельнікі. Я выбрала стихотворение «Вальс о вальсе», потому что оно очень трогательное. Мой папа служил на войне. Для меня это честь очень читать это стихотворение. Одно из требований было стихотворение на украинском языке, на польском, да, вот я на украинском языке свое собственное авторское стихотворение буду представлять. Оно будет о доме, о том, как важно помнить родной дом, своих родителей и о тоске. Пераможцам конкурсу у выканальніцкай катэгорыі сярод школьнікаў стала Ксенія Барысюк, вучэніца сярэдняй школы нумар 6 горада Брэста, а сярод студэнтаў Анастасія Афанасовіч. Лаўрэатам конкурса аўтарскіх твораў стаў Владзімір Мілейка, вучань абласнога ліцэя імя Пятра Машэрава. Крысціна Пратасавіцкая, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія Брэст.